Сёння будзе яшчэ даволі шмат цікавых дакладаў пра булінг і пра тое, што як з гэтым працаваць у школе, што рабіць. І мая мэта хутчэй была пра тое, каб зрабіць такі кароткі, магчыма, гістарычны экскурс і крыху параспавядаць пра даследаванні, якія ёсць у гэтай галіне і крыху, магчыма, паразважаць пра пэўныя тэндэнцыі, якія адбываліся раней, адбываюцца зараз. Меня зовут Катерина Куксо, и пачынаем. Спачатку такі, магчыма, крыху філасофскі экскурс. Булінг, типа беларуску цкаванне, па-руску звычайна выкарыстоўваюць слова траўля. Можна знайсці шмат нейкіх тэрмінаў, як гэта можна растлумачыць. І, напрыклад, агрэсіўны пераслед аднаго з членаў калектыва з боку іншага ці групы асоб можа праяўляцца ў форме псіхалагічнага ці фізічнага ціску. І тут, калі ты бачыш такое азначэнне булінгу, то тады думаецца пра тое, што гэтая з'ява, як такавая, яна, здаецца, была, яна не з'явілася ні сёння, ні учора, і здаецца, што вось гэтыя агрэсіўныя паводзіны, яны, здаецца, існуюць столькі, колькі існуе Homo sapiens, і, магчыма, гэтая гісторыя, яна больш неяк бачная, больш відавочная ў нейкіх закрытых інстытуцыях, школах. І у меня ўзнікае пытанне, у мяне асабіста, чаму раней мы не казалі пра булінг, і чаму зараз гэта стала папулярнай тэмай, што такое адбылося, што мы перасталі быць, можна сказаць, толерантнымі да таго, што ў школах нехта агрэсіўна сябе паводзіць да некага. І калі паглядзець на гісторыю даследаванняў, то насамрэч, хаця масавая адукацыя існуе ўжо стагоддзі, першыя такія больш-менш яскравыя, значныя даследаванні з'явіліся толькі ў 70-х гадах. І, пэўна, самая вядомая імя ў гэтай галіне — гэта шведска-нарвежскі даследчык Олвіус, яго завуць, ён з 73-го года, здаецца, пачаў займацца тэмай булінга, і вельмі вядомая яго кніга, якая выйшла ў 78-м годзе, «Агрэсія ў школах». І можна лічыць, што на такой еўрапейскай і на амерыканскай таксама прасторы гэта была першая такая даследчая гісторыя, як мы можам супрацьстаяць булінгу. І Олвіус быў не толькі даследчыкам, але таксама ён прапаноўваў для сваёй дзяржавы праграму барацьбы з булінгам. І пасля гэтай праграмы, якую прапанаваў Олвіус, знізілась колькасць агрэсараў і ахвяраў у публічных школах Норвегіі і Швецыі, там, дзе уводзілі гэтую праграму, прыблізна на 50%. І ў гэты же час, канец 70-х, пачатак 80-х гадоў, незалежна ад таго, што адбывалася ў Еўропе, таксама даследаванні пачынаюць з'яўляцца і ў Японіі. І ў японцаў было адмысловае слова і жыў, якое яны выкарыстоўваюць для булінга, але пэўны час японцы лічылі, што гэта такая вельмі культурная з'ява, характэрная толькі для іх вострава, і што толькі ім, японцам, трэба нешта з гэтым рабіць. Але потым, калі пачалі параўноўваць даследаванні, калі пачалі параўноўваць тое, што адбываецца, высветлілася, што гэта тое самае. І у мяне узнікла пэўны час такое пытанне. Вось булінг як з'ява, ён насамрэч існуе даволі даўно. Больш моцны, часам больш такі дзёрзкі, можа цкаваць, прасаваць, ціснуць кагосьці, хто ў пэўнай групе лічыцца менш прэстыжным. Чаму толькі ў 70-х, 80-х гадах мы пачалі звяртаць на гэта ўвагу, і чаму мы перасталі быць такімі слепымі да гэтага? Як гэтая тэма ўвайшла ў дыскурс? І тут, магчыма, я хацела б зрабіць некалькі такіх цытат, адсылак да масавай культуры таго часу, і, магчыма, нехта здагадаецца, адкуль гэты малюнак.
Кстати, я не могу слышать того, что кажется. Но насамрэч гэта вельмі папулярная у той час песня Pink Floyd «Another Brick in the Wall», і яна перакладаецца як яшчэ адна цаглінка ў сцяне, яна пра адукацыю, пра тое, што школа, ну, сучасная Pink Floyd на той час, што гэта такая мясарубка, якая ўсе твае таленты, ўсё тваё жывое на такой мясарубкі прапускае праз сябе. І гэта была вельмі такая яскравая крытыка школы, якая існавала на той час, такой больш канвеернай школы, больш такой школы як прадпрыемства. І атрымліваецца, што акурат не толькі ўздым вось гэтай тэмы булінга адбыўся ў даследаванні, але і у канцы 70-х, пачатку 80-х пачынаецца ўсё больш крытыкі школы. І зараз, калі кажуць пра такія залатыя школьныя часы, то вельмі многа хто згадвае там школу 70-х, 80-х, калі, напрыклад, прэстыж настаўнікаў быў вышэйшы, і дзеці былі, здаецца, менш, нейкія іншыя. Да? І атрымліваецца, што вось гэты канец 70-х, пачатак 80-х, адбываецца такое пераасэнсаванне школы. І тое самае можна пабачыць не толькі ў англамоўным, заходнееўрапейскім кантэксце. Гэта кадры з фільма «Чучела», 83 год, і, пэўна, гэта самы вядомы савецкі фільм пра цкаванне, пра булінг насамрэч. І што цікава з гэтым фільмам, там няма такога, што былі нейкія неправільныя дзеці, а потым з іх зрабілі правільных дзяцей, такіх будаўнікоў камунізма ці яшчэ нешта. І гэта хутчэй, калі глядзелі фільм, гэта хутчэй такая драматычная гісторыя, якая не сканчаецца, прабачце, калі ніхто не глядзеў такім хэпі-энд. І ў гэты час, на мой погляд, адбываецца такі пераход, пра які зараз шмат кажуць, індустрыяльнай школы да постіндустрыяльнай школы. Індустрыяльнай эканомікі, такой больш постіндустрыяльнай эканомікі. І гэта, канешне, такое больш радыкальнае параўнанне. Заўсёды існавалі нават такой больш індустрыяльнай парадыгме школы з вельмі такім чалавечым, добрым падыходам для дзіцяці. І зараз мы яшчэ не перайшлі да постіндустрыяльнай мадэлі. Але калі казаць пра такія гісторыі больш параўнальныя, больш у фармаце чорнае-белае, то калі школа была пабудавана як завод, калі большасць людзей працавалі на завод, то было такое адчуванне, што вось бацькі ідуць працаваць на завод, і падабаецца ім працаваць на канвееры, ці не падабаецца, гэта ўвогуле нас не цікавіць, нас як знешніх людзей. І так жа было са школай. Вось ідзе дзіцёнак у школу, і нас не вельмі цікавіць, ці добрае яму там, ці дрэннае яму там. Гэта такі абавязак. І школа ўспрымаецца больш як канвеер, які рыхтуе пэўных лекалых дзяцей да вось гэтай індустрыяльнай эканомікі. І толькі з 70-х гадоў гэта адбываецца і ў эканоміцы. На прадпрыемствах пачынаюць усё больш часта гаварыць пра так званы human side of organizations, чалавечы бок арганізацыі. І высвятляецца, што важна не толькі колькі гадзін чалавек працаваў, а важна яшчэ колькі ведаў, колькі душы ён уклаў у сваю працу, і вынікі працы вельмі моцна залежаць ад таго, ці падабаецца кантэкст, ці не падабаецца. І пачынае быць больш важным, ці праяўляе і чалавек на працы, і вучань у школе, які усведамляе пэўныя мадэлі паводзінаў, не ведаеце, усведамляе сэнс сваёй работы. І тут на слайдзе ёсць пэўныя такія супрацьстаянні. Напрыклад, у індустрыяльнай мадэлі хутчэй мы можам выкарыстоўваць метафору канвеера, у постіндустрыяльнай персанальны падход. Паслухмянасць супраць свабоды, радкаванне вучняў-настаўніку супраць роўнасці, адсутнасць эмоцый, калі чалавек такі
не важно, што адбываецца ў душы, трэба, каб у цябе было такое твар цагліны і давай працуй. Усё ж мы пачынаем неяк прызнаваць тое, што і ў школе і у такой прыватным прадпрыемстве, напрыклад, існуюць эмоцыі. Да? Яшчэ важная гісторыя, што раней школа успрымалася толькі як падрыхтоўка для жыцця. Да? То бок мы закінем дзяцей туды, і яны пасля 11 класа ці колькі гадоў выйдуць ужо падрыхтаваныя. Зараз у такой больш постіндустрыяльнай мадэлі школа таксама успрымаецца як жыццё, як частка жыцця дзіцяці. І калі пачынае змяняцца вось гэта парадыгма, то ўзнікае насамрэч шмат тэмаў, новых праблемаў, новых таких ідэй, якія уваходзяць у даследчы дыскурс. І насамрэч булінг і тое, што мы абмяркоўваем булінг, гэта частка вось такога постіндустрыяльнага грамадства, калі чалавек мае сэнс, калі яго адчуванне мае сэнс. Таму высвятляецца, што калі адныя людзі праяўляюць агрэсію да іншых і іншы не можа сябе абараніць, то гэта неправільна. Мы больш не церпім гэта, і мы уводзім пэўныя праграмы, мы больш пра гэта кажам, больш пра гэта гаворым. І насамрэч гэта даволі яскрава адлюстроўваецца і ў даследаваннях, і ў палітыцы ўжо. Напрыклад, канец 70-х, пачатак 80-х — гэта такія першыя даследчыя ластаўкі, то бок нейкія першыя спробы зрабіць нешта на гэтай галіне. Але такі росквіт даследаванняў наконт булінга ён пачаўся з 2000-х гадоў. Але насамрэч цікава, што ў такую грамадскую і палітычную павестку тэма булінга яна патрапіла зноў жа такі, асабліва ў нашым кантэксце не адразу, але пасля 2010-х гадоў гэта тэма пачала вельмі актыўна абмяркоўвацца, напрыклад, АЭСарам. Пытанні пра булінг ёсць у PISA, і ёсць, напрыклад, даволі вялікія і насамрэч даволі цікавыя даклады, вельмі граю пра тое, пра дабрабыт вучняў у школе. І з 15-го года яны з'яўляюцца, яны становяцца такой падставай для прыняцця палітычных рашэнняў у тым ліку. І на Беларусі ёсць PISA, якая праводзілася ў 2018 годзе. І насамрэч, калі глядзець на вынікі PISA, то можна глядзець на гэта з двух бакоў. Напрыклад, 19% вучняў адказалі, што яны сутыкаліся раз на месяц часцей з булінгам, то бок яны мелі такі негатыўны досвед. І мы можам глядзець на гэта з двух бакоў. З аднаго боку, гэта крыху меней за сусветныя сярэднія, то бок сусветныя сярэднія 23%, але калі мы глядзім на гэта з такога боку чалавечага, то мы можам казаць, што гэта кожны 5-ы беларускі вучань сутыкаецца з булінгам. І ці гатовыя мы гэта вытрымліваць, ці гатовыя мы нічога не рабіць на гэты конт. Насамрэч ёсць вельмі розныя метадалогіі, як можна даследаваць булінг у школе. І зараз з'яўляецца, напрыклад, таксама тэрмін кібербулінг. І вось гэтыя лічбы PISA пра 19, пра 20%, яны вельмі залежаць ад таго, як вымяраць. Напрыклад, лічым мы і фізічны, і эмацыйны булінг, ці толькі фізічны. Лічым мы, што булінг — гэта калі цябе ціснуць толькі некалькі разоў на месяц, ці калі раз у 2 месяцы, мы таксама гэта лічым. І насамрэч па іншых разліках да 35% дзяцей у сучасных школах стыкаюцца з булінгам. Была такая гісторыя, што, магчыма, кібербулінг больш распаўсюджаны, але даследаванні паказваюць, што ўсё ж такі пакуль што толькі 15% дзяцей кажуць, што яны сутыкаюцца з тым, што іх ціснуць у сацыяльных сетках ці на інтэрнэт-прасторы.
І што важна адзначыць, што булінг гэта не толькі гісторыя, што вось у дзяцей свае справы неяк там паб'юцца, падзяруцца, але потым разбяруцца, вырастуць, усё будзе добра. Але насамрэч ёсць шмат даследаванняў, якія кажуць пра негатыўныя наступствы булінгу, і яны ёсць і для ахвяр, для тых, хто каго буляць, і насамрэч яшчэ і для тых, хто з'яўляецца агрэсарам, так званым булі. І для ахвяр насамрэч вельмі шмат негатыўных псіхалагічных наступстваў і сацыяльнай дэзарыентацыі, больш такіх трывожнасці, дэпрэсіўных настрояў, калі яны становяцца дарослымі, і не толькі калі яны становяцца дарослымі, яшчэ са школьных часоў, калі гэта траўма наносіцца, то яна не тое, каб вельмі проста потым праходзіла. Часам гэта і суіцыдальныя думкі, узрастае рызыка сапраўднага суіцыду, гэта яшчэ і псіхасаматычныя захворванні. І яшчэ важна адзначыць, што ратаваць, як ні дзіўна, трэба не толькі ахвяр булінга, але і тых, хто з'яўляецца з гэтымі булі, бо для іх жыцця гэта таксама тое, што яны уключаны ў гэты працэс, таксама мае негатыўныя наступствы і вышэй рызыка, што яны стануць злачынцамі потым. І звычайна ўсё ж такі тымі, хто з'яўляецца ў школе агрэсарамі, на гэтай ролі аказваюцца дзеці, якія самі сутыкнуліся з пэўным ціскам ці гвалтам у сям'і ці па-за межамі сям'і. І таму часцей за ўсё праграмы, якія супрацьстаяць булінгу, яны ўключаюць не толькі ахвяр, але часам і агрэсараў, пэўную рэабілітацыю. І таксама, калі дзіцяці не ўключаны ў сітуацыю булінга, але з'яўляецца сведкай, гэта таксама можа нанесці такую пэўную псіхалагічную траўму. Таму усе сітуацыі без гэтай агрэсіі, яны часам гэта не проста там дзеці пасварыліся, часам гэта насамрэч мае вялікія наступствы. І існуе насамрэч вельмі вялікая колькасць праграм супрацьстаяння булінгу. І я глядзела метааналіз даследаванняў наконт булінга, і там іх больш за сотню, нават за некалькі соцень. Іх можна падзяляць на розныя тыпы такіх інтэрвенцый, то бок ёсць трэнінгі для настаўнікаў па прадухіленню булінга. Ёсць праграмы, якія павышаюць свядомасць вучняў наконт таго, што булінг існуе, што гэта недобра, што гэта не можа. Ёсць псіхалагічнае кансультаванне, ёсць, напрыклад, праграмы з ролевымі гульнямі, калі дзеці прайграюць пэўную сітуацыю. Ёсць трэнінгі, гэта, напэўна, адзін з самых такіх папулярных напрамкаў сацыяльных і эмацыйных навыкаў для вучняў. Ёсць праграмы прадухілення віктымізацыі і прадухілення агрэсіўных паводзін, калі асабіста працуюць з ахвярамі, каб яны не давалі сабе ў абіду, можна так сказаць. Гэта праца з бацькамі, стварэнне пазітыўнага школьнага асяроддзя і стварэнне пэўных строгіх дысцыплінарных правілаў для класа ці для школы цалкам. І насамрэч, мне б хацелася данесці, што праграм вельмі шмат. І сёння тыя, хто ўдзельнічаюць у семінары, змогуць з пэўнымі методыкамі і праграмамі таксама пазнаёміцца. І, магчыма, я скажу нешта такое, першы даклад заўсёды такі вельмі натхняльны, але тое, што я скажу, яно можа быць не тое, як суперпазітыўны. Большасць праграм, якую мы не выкарыстоўвалі, яны эфектыўныя ў сэнсе павышэння сацыяльнай свядомасці. То бок яны у большай ступені працуюць на тое, каб вучні, якія мелі досвед, вопыт булінгу, каб яны ў дарослае жыццё прыйшлі, пэўна, больш здаровымі і больш свядомымі. Тое, наколькі цалкам няма ніводнай праграмы, якая б магла прадухіліць булінг на 100%. Каб, вось, напрыклад, у нас у класе было, напрыклад, у паралелі было 10 агрэсараў, 10 ахвяр, і каб былі паказчыкі 0,0, такое амаль што немагчыма. У даследаваннях інжынера я такога не бачыла, але насамрэч сярэдні эфект
ад пэўных праграм. Ён вельмі розны, але такі сярэдні паказчык гэта 0,12, і гэта насамрэч за сярэдні. І насамрэч усе праграмы звычайна, калі аб'яднаць і падлічыць такую сумарную пулю, то звычайна добры вынік, калі хаця б на 20% становіцца меней агрэсараў і ахвяр, да? То бок калі з гэтых 10 у нас стане хаця б 8. Да? Усе сітуацыі булінга прадухіліць даволі цяжка, але настаўнік і школа як асяроддзе можа павысіць свядомасць вучняў, каб яны былі больш устойлівыя, каб вось гэтыя школьныя сітуацыі агрэсіі не былі для іх вельмі траўматычнымі. І ёсць насамрэч даследаванні, якія інтэрвенцыі больш эфектыўныя. І насамрэч тое, што прапаноўваў у 70-х Обвіус, яно і зараз працуе. Гэта адна з гісторый працы з аўтарытэтнымі дарослымі, бацькамі, для тымі, хто мае сэнс для гэтых дзяцей. Наяўнасць строгіх правілаў гучыць так даволі дырэктыўна, але калі у школе, у класе выпрацоўваюцца пэўныя мадэлі паводзінаў і адсочваюць, ці адпавядаюць вучні, калі вучні ўсведамляюць, што ёсць такія правілы, то гэта працуе. Да? Яшчэ добра працуюць гульнявыя метады, ролевыя гісторыі, калі кожны можа прымерыць сваю пэўныя іншыя ролі. І яшчэ ёсць даследаванне, што інтэнсіўныя праграмы, калі гэта не проста мы прачыталі лекцыю і сышлі, не проста мы сказалі ай-яй, булінг плохо і ўсё. Калі мы праводзім сапраўдна інтэнсіўную праграму, калі дзеці ўключаны, такія спосабы працуюць лепей. І ёсць некалькі курсаў. Адзін, як я разумею, будзе сёння прэзентавацца з таго, што ёсць бесплатныя, ёсць на Stepik.org, как предотвратить насилие и кибербуллинг в школе. Это таки больше про классичные модели працы с буллингом. И есть еще актуальные инструменты работы профилактики буллинга в образовательной среде. Это хутчэй про такие больше комиксы, театральные истории и так далее. Я спадзяюся, что кожны из присутных зможа знайсці нейкі падыход, які будзе адпавядаць асабістым нейкім уяўленням. І я жадаю, каб ваш асабісты вынік быў болей за вось гэтыя сярэднія 20%. Гэта цалкам магчыма. І я спадзяюся, што на гэтай канферэнцыі вы знойдзеце пэўны прыём. Дзякую за ўвагу.